Владимир Караткевич «Зямля под белыми крылами». Зараз вясна, над усей нашей краиной, наставивши белые ветразі крылаў, планируют буслы. Их многие и многие тысячи. Кто лечил? На венчиках селянских хат, на древах, на колоннах старых разбураных палацаў, на слупах каплиц сярод молодого зеленого жида. Гнезды паўсюль. И тому мне здаецца, што ў гэтыя, і не толькі ў гэтыя дні зямлю нашу, Беларусь, можна назваць зямлёю под белыми крылами. И не здзіўляйцеся, дзяўчаты і хлопцы, на дзіўную назву кнігі, якая трапіла до ваших рук. До пэўнай ступені вусел символ Беларусі. Вось так і планируюць буслы. Ветразі іхнія раскрылены над дрэвамі, пушысты хвост, як веерам, накрыў выцягнутыя ногі. А мне под іхні палёт асабліва добра думаецца пра Беларусь, нашу з вами радзіму. І для вас я і хачу, наколькі хопіць маіх ведаў і здольнасцей, расказаць пра яе. Я аб'ездзіў на Беларусі амаль усё. Няшмат засталося нават глухіх куткоў, дзе я не пабываў бы. Таму я насмельваюся сказаць, што ведаю сваю краіну і яе людзей. І менавіта таму, дарагія дзяўчаты і хлопцы, я стану гаварыць з вами толькі аб тым, што сам бачыў і чуў. Гэта будзе кніга, напісаная сведкам, які многае бачыў на ўласныя вочы. Я дуже хацеў бы, каб вы мне верылі, нават калі я стану вам расказваць самыя незвычайныя рэчы, таму што жыццё багацейшае, чым мы яго ўяўляем. Жыццё часам нават бывае настолькі падобнае на казку, што нельга не ўскрыкнуць. Ды не можа гэтага быць!